Сапраўдны кірмаш, больш за 100 гандлёвых кропак з дэгустацыяй незвычайных страў, майстар-класамі і конкурсамі. Свята агурка ў шклове атрымалася маштабным і крэатыўным. Гарадскі парк запоўнілі гаспадары, якія прапанавалі разнастайныя прысмакі з агуркоў. Таксама прэзентавалі сваю прадукцыю арганізацыі і гаспадаркі раёна. Шклоўшчыну давно называюць зямлёй агуркоў. Гэта своеасаблівы бренд, які жыхары падтрымліваюць святам у гонар зялёнага прысмака. Свята праводзяць з 2006 года і прысвячаюць яго збору летняга ўраджаю. Тут ведаюць самыя розныя рэцэпты прыгатавання агуркоў. Здесь чесначок, укропчик і вот быстра сол. Порезали, пасалілі, укропчиком пасыпалі і все. І можна сразу ж кушаць. Как, да, малосалёны огурчик. Заліць абязательна надо тёплай вадой. Соль, сахар по вкусу, пряности, специи, все как. Но обязательно, чтобы было немножко срезан и теплой водой Тогда заливать. Клиент, наши бабушки пользовались огуречным соком как увлажняющим средством, снимающим отечность, отбеливающим средством. То есть огуречный сок можно использовать, можно замораживать, можно использовать для кожи лица как примочки. Традыцыйна на агурковым кірмашы гаспадары імкнуцца паказаць унікальныя экспанаты, і гэта ў іх атрымліваецца на выдатна, бо на Шклоўшчыне любіць эксперыментаваць з вырошчваннем і прыгатаваннем агуркоў і прывучаюць да гэтага з маленства. В целях ознакомления детей с окружающей средой мы посадили вот этот сорт и посадили обыкновенный сорт типа родничок, чтобы показать, какие овощи могут быть разные. Самі шклоўчане гавораць, што без агуркоў не абыходзіцца нават сняданак, і нарыхтовак заўсёды хапае, бо тут добра ведаюць галоўны прынцып. Агуркі любяць цеплыню, вільготнасць і ўвагу. Кацярына Гарадніцкая, Мікалай Собалеў, навіны рэгіёна.